маладым беларусам, беларускам вось такі станоўчы прыклад індывідуальнага выбара, індывідуальнага жыцця, паспяховага жыцця, для мяне гэта вельмі разбуральна для той ідэалогіі, якую прапануе Лукашенко. Так у нас сотні тысяч такіх прыкладаў беларусаў, якія колькі беларусаў паклалі на гэтую сістэму, якія з'ехалі за мяжу вучыцца. Яны взялі сваё жыццё ў свае рукі і рэалізавалі роўна тое, што рэалізавала Сабаленко проста ў сваіх маштабах. Так, конечно. А вось у мяне такое пытанне. Так куча гэтых беларусаў адначасова зрабілі выбар, вот выбор, да, ён жа не ў тым, каб просто жыць для сябе. Ну, просто жыць для сябе — это база нейкая. Вот ты зрабі выбор, каб яшчэ рабіць нешта карыснае для сваёй дзяржавы, для Беларусі, для сваёй нацыі. І сотні тысяч беларусаў зрабілі гэты выбор. Калі яны ў 2020 выходзілі, калі яны пісалі ў соцсеткі посты, да, калі яны выбіралі, калі пачалося паўнамаштабнае ўварванне ва Ўкраіну, з'ехаць з Беларусі, а не падтрымліваць далей гэты рэжым. Да? А вот Арына Сабаленко такого выбора не зрабіла. І вы, калі кажаце мне, што яна зрабіла нейкі выбор, да, я не згодна з гэтым. Яна просто жыве для сябе, робіць сваю справу, робіць усё, каб ёй, Арыне Сабаленко, было добра. Які гэта выбор? Это эгоизм чистой воды. Это не позиция, Александр, гэта адсутнасць позиции. Разумееце? Палітычны так. І калі з Арынай Сабаленко на корце украінскія тенісісткі не вітаюцца за руку, што свет бачыць? Што украінцы бачаць пра беларусаў? Як яны мяркуюць? Арына Сабаленко карысць прыносіць нейкую Беларусі гэтым? Сваім маўчаннем, сваёй адсутнасцю пазіцыі? Сабе, конечно. Сабе яна прыносіць карысць. Яна можа прыехаць у Беларусь, за ёй бегаюць ахоўнікі, адкрываць тэнісныя корты, лётаць там джетам, у яе не канфіскуюць кватэры, да яе бацькоў не прыходзяць губазік і іншыя структуры. Гэта чыста яе справы і яе карысць. Так а што? Павел, ну, я разумею. Што яна зрабіла, каб мы ганарыліся? Давайте будем сварыцца в этом моменте. Гэта мне нагадывае размову пра Машэнскага і пра ўсіх астатніх беларускіх прадпрымальнікаў, якія таксама не зрабілі выбар, сёння працуюць у Беларусі. І вось, напэўна, да іх такія ж самыя прэтэнзіі. А я да іх таксама стаўлюся, як стаўлюся да Арыны. Яны малайцы, сёння працуючы. Калі яны не зашкварыліся, калі яны не плоцяць, не ведаю, губазіку, і не стучаць у КДБ, і не робяць, как... хвіліночку, не робяць, как на іх прадпрыемствах прыходзілі ідэолагі і снашалі, калі яны не звальняюць людзей па палітычных матывах, то яны ўжо малайцы. Так а мы не малайцы, што мы працуем? Малайцы. Ну, так все малайцы. А далей што? Ну, а далей што? Мы ўсе малайцы, і Сабаленко молодец. У меня нема на спортсмена... Малайчынка робіць сваю справу. А далей-то? У меня нема на спортсменаў такого спадзеву, як на блогераў, журналістаў. Не, ну чамусьці Герасіменя смогла дастаць язык з дупы. І іншыя былі ў 20-м годзе. І Мікалай Казека, які памёр недавно. Так, вядомы фрыстайліст-трэнер. Трэнер фрыстайлістаў выказаўся і згубіў шмат чаго. Так. Вось у чалавека была пазіцыя, вось у чалавека было сумленне. У Арыны Сабаленко, Павел, я не буду адказваць вам на пытанне пра Лукашэнку, таму што гэта паставіць пад пагрозу зарабленне мною 30 мільёнаў долараў за год. Ну, окей, вось ён выбар. Вось, Александр, выбар. І мне здаецца, що таким выбором, ну, я приймаю його. Окей, окей, Арина. Вы меня пачулі, калі я казаў пра... ганарыцца таким выбором? Рабіць яго ролевой моделлю нейкай для Яна будзе ролевой моделлю. Мы з вами не будем, ну, может быть, Тихановская не будет, может быть, для теннисисток каких-нибудь она будет ролевой для моделью. Для всех спортсменов. Ну, для спортсменов. Я б жадаў, каб яна была для ўсіх, хто сумленна працуе, не удзельнічае ў зашкварных разных ідэалогій і так далее, чтоб яна была прыкладам у сэнсе вот тут працы, у сэнсе самаадданасці і ў сэнсе дасягненняў. Я ўсё разумею, я чую то, што вы кажаце, але я ўсё ж таки у меня внутры гэта пабудавана па-іншаму, але прапаную скончыць гэтую іскравую тэму. Мне падаецца, нашы гледачы ўсё зразумелі. У нас ёсць пытанка, калі ласка, галасуйце.
тут я так сфармуляваў пазіцыі даволі яскрава. Вось, мне здаецца, можна зрабіць выбар. Да і ўвогуле, ну, што прыйшоў час задумацца пра стаўленне да Сабаленкі. Да, от яна была там недзе Так. на корте, у там прамянях славы. Вот цяпер давайте падумаем. У нас Домрачева яшчэ ёсць, дарэчы, такая ж. Такая ж, так, конечно. Вот, хотя яе брата збілі ў 2020 годзе, галаву яму разбілі. Вось, сцягнулі з ровара просто таму, што ён ехаў па Немезе. Я памятаю гэтую гісторыю, добра памятаю фотаздымкі, памятаю, як яго цягалі па асфальце на Зыбецкай, там па бруку, да? Вось, а Домрачева маўчыць. Ці можам мы ганарыцца іх спартовымі поспехамі, ці можам мы рабіць такіх людзей ролевымі мадэлямі, калі з іншага боку, вот з боку пазіцыі, з боку сумлення, да, у іх няма. Ну вот, гэта добрае пытанне, на якое, мне здаецца, Александр, мы з вами сёння не адкажам. Ну, конечно, но мне падаецца, што першы раз у нас была нармальная спрэчка, а не нейкія аднолькавыя пазіцыі. Давайте перайдзем да Леніна.